Зрабіць пачатак студэнцкай спартакіяды нестандартным арганізатары вырашылі спецыяльна. Аўтобусы з камандамі ўдзельніцамі са Жлобіна накіраваліся да бадай адзінага ў Еўропе мемарыялу дзецям ахвярам вайны. Дакладна вядома, што праз гэты перасыльны пункт прайшлі 1990 падлеткаў ва ўзросце ад 8 да 14 гадоў. Адзін у свеце сімвалічны мёртвы клас, за парты якога ніколі не сядуць дзеці. Ліст дзяўчынкі, якая загінула ў 43-м, і як фон адпаведная музыка. Крыху пазней удзельнікі спартакіяды прызнаюцца. Тут немагчыма быць абыякавым. Плакалі, нават здавалася б, да ўсяго звыклы спартсмены мужчыны. І не саромеліся сваіх слёз. Чым больш такіх комплексаў у нас будзе і в Беларусі, і вообще всіх стран, которые былі прычастны к этому событию, тем лучше. Нам всегда надо помніць. І чтобы это было не для галочки, а вот именно так проникновенно, как это было сделано вот в этом комплексе. 192 студэнты плюс трэнеры і віп-персоны спартакіяды ў Жлобіне абяцае быць не проста маштабнай, захапляючай. На працягу 4 дзён спаборніцтвы па лёгкай атлетыцы, валейболу і міні-футболу. 10 чэрвеня ўрачыстае закрыццё і ўручэнне ўзнагарод. У спартыўным рэйтынгу саюзнай дзяржавы спартакіяда сярод дзяцей і юнацтва займае дастаткова высокае месца. Участвуюць все вузы нашай рэспублікі, ну і лучшие вузы по тем или иным видам спорта, которые занимают призовые места по итогам универсиады, вот попадают на спартакиаду союзного государства. Да, это не профессиональные спортсмены. Професійных спартсменаў тут сапраўды няма. Падчас урачыстага адкрыцця студэнцкай спартакіяды агучваюцца назвы вышэйшых навучальных устаноў, прадстаўнікі якіх прымаюць удзел у спаборніцтвах. Маскоўскі дзяржаўны ўніверсітэт, Санкт-Пецярбургскі нацыянальны даследчы ўніверсітэт інфармацыйных тэхналогій, Яраслаўскі дзяржаўны педагагічны ўніверсітэт з расійскага боку, БДУ, Беларускі гандлёва-эканамічны ўніверсітэт спажывецкай кааперацыі, Беларускі аграрна-тэхнічны ўніверсітэт. Гэта прадстаўнікі нашай краіны. Спіс, дарэчы, не поўны, але галоўнае нават не колькасць удзельнікаў. Спартакіяда сярод моладзі ў рамках саюзнай дзяржавы праводзіцца з 2003 года. За гэты час яе ўдзельнікамі сталі каля 10 тысяч спартсменаў-аматараў. Некаторыя з часам нават стварылі беларуска-расійскія сем'і, яшчэ больш сталі сябрамі. І гэта, бадай, самы галоўны вынік праводзімых спаборніцтваў. Самае главнае, што астаецца, кроме дыпломаў, грамат, памятных наград и медалей, это связи и общение. Просто люди очень глубоко знакомятся. И вот это самое главное, на мой взгляд, то, чего другими способами очень сложно создать, любыми формальными мероприятиями. Олег Сентюров, Настасья Кучинская, Андрей Иванов, телерадиокомпания «Гомель».